Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. І з Духом Твоїм. Збираемся на святую імшу, якая ўжо з'яўляецца нядзельнай імшою. Ахвяра гэтай літургіі складаецца ў наступных інтэнцыях. Просім Божага благаслаўлення заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі і здароўя для Тацяны Балах і Святланы Ключнік. А таксама просім Божага валадарства для памерлых Тэрэзы Босай, Марыі Канкаловіч у 30-й дзень, Уладзіміра, Ганны, Іосіфа, Уладзіміра, Марыі Юзефы, Адоля, Мар'яна, Адама, Марыі, Недзень, Браніславы, Уліч і ўсіх памерлых сямей, Недзень і Уліч, Яніны Грышан у 20-ю гадавіну пасля смерці, за ўсіх памерлых сям'і Грышан, Юзафа, Марыі, Станіслава, Вацлава, Ганны, Ванды Дзям'янка ў 7-ю гадавіну пасля смерці і Станіслава Дзям'янка. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амин. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся.
Божа добры Ойча, ахоўвай заўсёды сям'ю Тваіх верных, атуляй нас сваёй апекай, бо ўсю надзею мы ускладаем на нябесную ласку. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. У год смерти короля Озії я бачив Пана, який сидів на високім і узнесеним троні, а концы ягонай шаты напаўнялі святыню. Серафімы стаялі над ім, кожны з іх меў па 6 крылаў. Яны ўсклікалі адзін да аднаго, кажучы: «Святы, святы, святы, Пан магуцяў! Уся зямля поўная хвалы яго». І захісталіся вушакі дзвярэй ад гэтага голасу, і дом напоўніўся дымам. І сказаў я: «Гора мне, бо я загінуў, таму што я чалавек з нячыстымі вуснамі, і жыву я сярод людзей з нячыстымі вуснамі, а вочы мае бачылі валадара, Пана магуцяў». Тады падляцеў да мяне адзін з серафімаў, а ў руцэ яго быў распалены вугаль, які ён клешчамі ўзяў з ахвярніка. Ён дакрануўся ім да вуснаў маіх і сказаў: «Вось дакранулася гэта да вуснаў тваіх, і прыбрана беззаконне тваё ад цябе, і адкуплены грэх твой». Тады я пачуў голас Пана, які казаў: «Каго мне паслаць? Хто пойдзе дзеля нас?» І сказаў я: «Вось я, пашлі мяне». Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Перед анёлами спяваю Табе, Пане. Перед анёлами спяваю Табе, Пане. Славлю Тебе усім моим серцем, бо почув Ты слови вуснаў моих. Перед анёлами спяваю Тебе, кланяюся перед святой Твоей святыней. Перед анёлами спяваю Тебе, Пане, и славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал, Ты почуў мяне, повеличил моц моей души. Перед анёлами спяваю Тебе, Пане. Прославят Тебя, Пане, усе короли земли, коли почуют словы Твоих вуснаў, и будут шляхи Пана опевать, бо великая слава Пана. Перед анёлами спяваю Тебе, Пане. Твоя правица ратує мяне, Пан усё зробіць за мяне. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справ рук Твоих не покидай. Перед анёлами спяваю Тебе, Пане. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, я передал вам то, что и сам принял, что Христос помер за наши грехи по воле Писания, что Он был похован и воскрес на третий день по воле Писания, и что з'явился Кифе, а потом 12. После з'явился больше, чем
500 братам адначасова, большасць з якіх жыве дагэтуль, а некаторыя спачылі. Потым з'явіўся Якубу, потым усім апосталам, пазней за ўсіх з'явіўся і мне, як неданошаму плоду. Таму ці я, ці яны, мы так прапаведаем, а вы так паверылі. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя. Ідіть за мною, каже Пан, і я зроблю вас славцями людей. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час натоўп ціснуўся да Езуса, каб слухаць Слова Божае, а ён стаяў каля возера Генезарет. І ўбачыў ён два чаўны, якія стаялі каля возера, а рыбакі выйшлі з іх і паласкалі сеткі. Увайшоўшы ў адзін з чаўноў, які належаў Сымону, папрасіў яго крыху адплысці ад берага. Тады ён сеў і вучыў людзей з чаўна. А калі скончыў гаварыць, сказаў Сымону: «Плыві на глыбіню, а вы закіньце сеткі вашыя для ўлову». Сымон сказаў яму ў адказ: «Настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі, але на твоё слово закіну сеткі». Зрабіўшы так, яны злавілі вялікае мноства рыбы, аж пачыналі рвацца іхнія сеткі. І ківалі супольнікам, якія былі ў другім чаўне, каб прыйшлі памагчы ім. Тыя прыйшлі і напоўнілі абодва чаўны, так што яны пачалі тануць. Калі гэта ўбачыў, Сымон Пётр прыпаў да каленяў Езуса і сказаў: «Адыдзі ад мяне, Пане, бо я чалавек грэшны». Бо з-за ўлову рыбы, якую злавілі, вялікае здзіўленне ахапіла яго і ўсіх, хто быў з ім, а таксама Якуба і Яна, сыноў Зебедея, якія былі супольнікамі Сымона. Тады сказаў Езус Сымону: «Не бойся, адгэтуль будзеш лавіць людзей». А калі выцягнулі чаўны на бераг, пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Гэта Слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Сённяшнія чытанні Святога Пісання заклікаюць нас распазнаваць заклік Бога да кожнага з нас стаць Яго вучнем. Мы хочам прызнаць святую прысутнасць Бога, а таксама прызнаць сваю грахоўнасць, каб стаць пакорнымі прыладамі ў Яго руках. Як гэта рабілі прарок Ісая у першым чытанні, святы Павел у другім чытанні, і як святы Пётр у сённяшнім Евангеллі. Сённяшнія чытанні таксама вучаць нас, што ў Бога ёсць уласныя крытэрыі выбару людзей у Яго вучні, у Яго служыцелі і прарокі. Прадстаўляючы асаблівыя пакліканні Ісаі, Паўла і Пятра, як падзеі, якія змяняюць жыццё, чытанні заклікаюць нас разгледзець нашыя уласныя асабістыя пакліканні Бога і нашу вернасць і адданасць Христоваму вучнёўству. Нам неабходна маліцца, каб нашыя сустрэчы са святасцю Бога прывялі нас да прызнання нашай грахоўнасці
і прыняцця нашага жыццёвага паклікання. Бог, які кліча нас і даручае нам Яго служэнне, хоча, каб мы ўсведамлялі Яго прысутнасць паўсюль і ва ўсіх людзях, каяліся ў сваіх грахах і былі гатовымі гаварыць і дзейнічаць ад Яго імя ў нашых жыццёвых абставінах. Менавіта моцнае дзеянне Духа Святога, а таксама усведамленне прысутнасці ў васкрослага Пана у кожным раннім хрысціяніне падштурхнула іх вітаць адзін аднаго малітвай. Марана та, што значыць «Прыйдзі, наш Пане». Нам неабходна вучыцца і практыкаваць выказванне пашаны да нашага Бога. Мы запрошаны выказваць сваю удзячнасць Богу праз адпаведныя цялесныя жэсты. Напрыклад, калі мы прыходзім у касцёл, мы запрошаны праявіць пашану да прысутнасці Езуса ў табернакулюме, зарабіўшы глыбокі паклон або укленчыўшы і благаславіўшы сябе знакам крыжа. Таксама мы запрошаны ушаноўваць Бога праз слуханне Божага Слова і актыўны ўдзел у малітвах і спевах падчас літургіі. Гэтую ж пашану можна выказваць, трымаючы жывое Божае Слова да нас, святую Біблію на бачным месцы ў нашых дамах і цалуючы яе кожны раз, калі мы чытаем урывак з яе. Сапраўдная пашана да Бога натуральным чынам вядзе нас да глыбокай пашаны да ўсіх нашых бліжніх. Неабходна памятаць, што кожны з нас мае ў касцёле сваю асаблівую місію і таму атрымлівае розны місійны заклік ад Бога. З-за нашай унікальнасці ніхто не можа замест нас выканаць нашае пакліканне. Мы выконваем сваю асабістую місію як бацькі, святары, законнікі і светскія асобы, толькі калі мы спадзяёмся на Бога, радасна слухаем Яго, выпраменьваем любоў, міласэрнасць і прабачэнне Езуса і ўдзельнічаем у розных служэннях нашай парафіі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачнага и небачнага, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованным так само за нас при Понским Пилате, был замучений і похований, і на третій день воскрес поводле Писання, і узышов на небо, сядіть праворуч Отца, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і Його володарству не буде конца. Веру у Духа Святого, Пана і Животворцу, який за Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків. Веру в один святий католицький і апостольський костел, визнаю один хрест для отпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучем світі. Амин. Доброму Богу представим наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, как Он обвящал людям надею избавления. Тебе просим. Молимся за молодь,
якая ўдзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць лепш пазнаць Хрыста. Цябе просім. Молімся ў тых інтэнцыях, у якіх складаецца ахвяра святой імшы, каб добры Бог адарыў жывых неабходнымі ласкамі, а памерлым даў вечны адпачынак у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, прымі нашыя просьбы і напоўні нас сваім спакоем. Праз Хрыста, Пана нашага. Ламай Твой хлеб життя, Збавитель нам. Як Ти ламав колись Твоим сябрам, что истина в Тебе познали мы, нас наближай к себе, Ты хлеб живый. Благослови, Христос, собраных тут, как будто взрастал зволеный люд. Земное не пригни ярмом своим, коли нам будешь Ты усё во всім. Ты спаси хлеб життя для нас, ратує моць Твоя во всякий час. Дай нам приймать Тебе и жить с Тобой, и научить Тебе любить всей душой. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Свайго, а так само на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Пане наш Божа, Ты стварыў хлеб і віно, каб яны падтрымлівалі наше зямное жыццё. Учыні, каб яны сталі для нас сакраментам, які дае жыццё вечнае. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим У гору сэрцы узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Хрыста нашага Пана. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці.
Там у єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас целом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на муки, узяў хлеб, и подяку Табе складаючы ламаў и раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць у воскресенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у єднасці з Найсвяцейшай Богородицей, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у єдності Духа Святого, вся пашана і хвала праз усе веки вечныя. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Просим Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста.
Бо Твое володарство и моц и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить его с упокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные покликаны на вечеру ягону. Я не варты, как Ты войшел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Помолимся. Милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб евхаристичный и пить с одного келиха. Просим Тебя, да поможи нам жить так, как мы з'єднані у Христе, с радостью служили справе избавления свету, праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай яко знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злих духов, якія на згубу душаў снують по свете. Аминь. присядьте, послухаем объявы. На гэтым тыдні у панядзелак успамін святой схалястыкі Панны, у аўторак успамін Найсвяцейшай Панны Марыі з Люрд. Гэта дзень хворых, хто хоча прыняць гэты сакрамент і мае такую неабходнасць, просім звяртацца. 14 лютага ў пятніцу свята святых Кірыла Мніха і Мятода біскупа апекуноў Еўропы. Святая імша ў Стоўбцах кожны дзень у 9 і 18, у суботу у 9 і 19. У нядзелю імша, як заўсёды, у 11 і 18. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі, бішмавання адбываюцца па суботах у 18 гадзін. Яны трансліруюцца на Ютубе на канале нашай парафіі. Ксёндз Ігар прасіў перадаць вам падзяку за тыя ахвяраванні і працу, якімі вы падтрымліваеце нашу парафію. Адносна пастырскіх наведванняў. Я буду наведваць у сераду дамы па вуліцы Свярдлова, нумар 33, 34, 36, 39. У чацвер па вуліцы Энгельса, дамы нумар 1, 1А, 5 і 7. У пятніцу таксама па вуліцы Энгельса, дом нумар 13. У суботу дамы нумар 2, 4, 4А, 6, 8 па вуліцы Энгельса, дамы нумар 4, 5, 10 па вуліцы Калініна, дом нумар 11 па вуліцы Царука. Ксёндз Ігар мае намер пабываць з пастырскімі наведваннямі ў панядзелак на вуліцы і завулку Магістральных, вуліцы і завулку Брэсцкіх. У аўторак пройдзецца па вуліцы і завулку Камарова, вуліцы Чарняхоўскага. У сераду дамы ў вёсцы Сцяцкі і Сцяцкі 2, ДУ-4. У чацвер на вуліцах Дружнай, Садовай і Вянецкай. У пятніцу вуліцы Будаўнікоў і Богдановича. Перад наведваннямі вам заўсёды тэлефануюць. Калі, можа быць, каго прапінулі, пра каго забыліся, не саромцеся, паведаміце, патэлефануйце пані Анны альбо запішыцеся ў ларку ці адпішыцеся ў нашай суполцы ў вайберы. Хто хоча прысвяціць сям'ю Найсвяцейшаму сэрцу Езуса, просім папярэдзіць падчас тэлефоннага званка адносна каляды. У ларку ёсць часопіс «Дыялог» нумар 2 у гэтым годзе. Новы, свежы нумар, заахвочваем яго набываць і чытаць. Дзякуй за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом Твоим. Вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Фамияне наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлях славления покажи, край наш от лиха бережи.
Благословляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія пабожным євангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слово Твоё і удзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Ісус ішов з бярежжа, за собою Ён кликав дорогу, каб люди чули слов Божих правду. О, Єзу, на мене ти спогляну, з твоїх уснав я бачу своє ім'я. Сети лодку я на березі кину, каб з тобою розпочать новий луг. Ти моїх рук потребуєш, кропіль поту і щирого серця, незломной веры моей отваги. О, Єзу, на мене ти спогляну, з твоїх уснав я бачу своє ім'я. Сети лодку я на березі кину, каб з тобою розпочать новий луг. Святейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные.